Прывітанне ўсім. Рад усіх вітаць. Меня зовут Данил. Я служитель царквы Свет Истины. І, магчыма, хтосьці з вас ведае, дзе знаходзіцца царква Свет Истины. Тых, хто прыйшлі сюды фізічна. І рад вітаць тых, хто глядзіць нас у запісе онлайн. Вы асабліва у некаторым сэнсе каштоўныя, тому што у адрозненне ад людзей, якія тут знаходзяцца, у вас прям сапраўды быў выбар глядзець ці не глядзець. Открываць гэта відэо ці не открываць. Таму дзякуй, што вырашылі паслухаць Божае Слово разам з нашай царквой. Такое пытанне да ўсіх нас, дакладней да кожнага. Можете узгадаць свой зорны момант. Вось момант, калі вы апынуліся дзесьці, может быть, нечакана для сябе, может быть, прадказальна у цэнтры людской увагі. Не ведаю, может быть, гэта была сцэна, святло там сафітаў. І вось вы зразумелі, што зараз уся увага вялікай колькасці людзей звернута на вас. Можете узгадаць што-небудзь такое? Да, я ведаю, у нас тут ёсць прафесійныя працаўнікі сцэны, напэўна, такіх момантаў хапала. А можа хто-небудзь агучыць адным словом, што гэта была за сітуацыя? Ну, ладно, не абавязкова. Бачу, што вочы ажылі, відаць, узгадалі нейкія сітуацыі. Я пачаў згадваць пра свае сітуацыі і штосьці такое незразумелае. Таму што, ведаеце, многія мае сітуацыі, яны былі... Ну, карацей, я быў у цэнтры, но не я быў мэтай. Ну, напрыклад, там, я быў спікерам на канферэнцыі. Но адрозненне ад Дмітрия Алексеевича і Михаила, по-моему, Вадимовича, я не быў галоўным спікерам. То бок людзі прыйшлі проста так, і сярод іншага ім паказалі мяне. І тысяча людзей, канешне, мяне слухала, но не тое, каб прям гэта быў мой зорны час, а ў іх быў выбар. Ці, напрыклад, я бывала перакладаў. І зноўку, я 40 хвілін стаяў на сцэне, 40 хвілін, гадзіну, гадзіну 20. Тысяча людзей глядзелі на мяне, но насамрэч на мяне ім было ўсё адно. Яны слухалі таго яркага спікера, якога я перакладаў, на якога яны прыйшлі. І зразумеў, што, напэўна, ведаеце, магчыма, хто... Напэўна, вось вяселле, свадьба, да? Гэта вось такі дзень, дзе ўсё ж такі збольшага вось канкрэтна два чалавекі ў фокусе. Наш, напрыклад, венчанне з Янкай, оно адбывалася тут, і я памятаю, як у зале былі сабраныя сябры, сваякі, і калі мы заходзілі сюды, мы бачылі, што на нас павернуты вось сотня пар вачэй, 200 вачэй. Гэта калі па штукам, бо чалавек было 100, вачэй было 200, правильно? Глядзелі на нас, і там не было абыякавых людзей. Все глядзелі, мы былі ў цэнтры, і вось такі даволі прыемны момант. Яшчэ я зразумеў, што даволі часта прям канкрэтна увага сфокусавана на адным чалавеке, но я думаю, што ніхто з нас гэтага не праходзіў, на пахаванне чалавека. Там таксама збіраюцца людзі неабыякавыя, канкрэтна ясна, дзеля чаго прыйшлі, выказваюцца пра чалавека, звычайна прям, ну, фокус на чалавеку, но чалавеку ўжо больш-менш ўсё адно. Ну, у мяне такое ўражанне. У мяне узгадалась таксама гісторыя пра майго сябра. Ён быў маленькі, вучыўся нейкай танцавальнай школе, здаецца, народнага танца. І вось яму было 5-6 годзікаў, і яны з бацькамі пайшлі ў філармонію. Спадзяюся, што нейкая там праграма была плюс-мінус дзіцячая, і вось калі прыйшоў антракт, хаця, напэўна, раз быў антракт у праграмы дзіцячая, бо дзіцячыя звычайна кароткія, карацей, не суть. Быў перапынак, людзі сышлі, аркестр сышоў са сцэны, людзі з залі таксама пачалі разыходзіцца, а яны сидзелі ў першых шэрагах, ён пабачыў, што сцэна вызвалілася, і штосьці быў яго такі натуральны парыў, ён падняўся на сцэну і пачаў штосьці там круціць з таго, што ён вывучыў у школе народных танцаў. І, відаць, ён настолькі быў захоплены момантам, што, ну, ён проста быў сцэна, і я там кружусь, не ведаю, там, гапака, можа, якога круціў. І потым, калі ён скончыў, ведаеце, што адбылося? Заля пачала хлопаць. А ведаеце, што зрабіў ён? Расплакаўся і збег са сцэны. Для яго гэта быў вельмі такі, відаць, асабісты, інтымны момант. Ён проста хацеў патанчыць, як ён звычайна танчыў, і ён забыў, ён не ведаў, што там сядзіць, не ведаю, может быть, там 500-600 чалавек, якія глядзелі на яго. Сёння мы будзем сфокусуем нашу увагу на такім зорным моманце Ісуса Хрыста. Ісус быў публічнай асобай, ён прывык працаваць з натоўпамі, яго слухалі тысячы людзей, хаця не ведаю, як гэта тэхнічна адбывалася, але сённяшні момант, гісторыя, якую мы будзем узгадваць сёння, яна унікальна апісвае, калі Христос быў у фокусе увагі ўсіх. Але
Гэта падзея, здаецца, была не такой простай. Ведаеце, не той, што ён падняўся на сцэну, выказаўся, яму пахлопалі, ён сышоў, яго было адчуванне выканай місіі. Драмы ў гэтай падзеі значна больш. Як мінімум столькі ж, колькі ў гісторыі майго сябра, які расплакаўся, калі зразумеў, што яго бачылі. Таму будзем разбірацца з гэтай драмай, і я прапаную паглядзець, як вось у гэтай гісторыю ўезда Ісуса Хрыста ў Єрусалім, урачыстага ўезду. Ісус Христос глядзеў на час, як ён успрымаў час, і мы паглядзім на 4 перспектывы Ісуса Христа пры уездзе Ісуса ў Єрусалім. Увогуле, гэта падзея запісана ў 4 Євангеліях, але мне чамусьці такое найбольш адгукаецца ў маім сэрцы, гэта тое, як евангеліст Лука апісвае уезд Ісуса Христа ў Єрусалім, і мы будзем чытаць гэты тэкст. Калі ласка, адчыніце вашу Біблію ў любым фармаце на Евангеліі паводле Лукі, 19 раздзеле, і мы прачытаем з 29, хутчэй за ўсё па 44 вершы. Евангеліе паводле Лукі, 19 раздзел з 29 па 44 вершы. І сталася, калі наблізіліся да Віфагіі і Віфаніі, на гары, якую называюць Аліўнай, паслаў 2 вучняў сваіх, сказаўшы: «Ідзіце ў мястэчка, што перад вамі, у якім, увайшоўшы, знойдзеце асляня прывязанае, на якога ніхто з людзей ніколі не сядаў. Адвязаўшы яго, прывядзіце. І калі хто спытаецца у вас, навошта адвязваеце, скажыце яму так: Господ патрабуе яго». Пайшоўшы, пасланыя знайшлі, як ён сказаў ім. Калі ж яны адвязвалі асляня, гаспадары ягоныя сказалі ім: «Навошта адвязваеце асляня?» Яны ж сказалі: «Господ патрабуе яго». І прывялі яго асляня да Ісуса, і, накінуўшы вопраткі свае на асляня, пасадзілі на яго Ісуса. Калі ён ехаў, пасцілалі вопраткі свае па дарозе. Калі ж пад'язджаў да спуску з гары Аліўнай, усё мноства вучняў яго ад радасці моцнымі галасамі славілі Бога за ўсе цуды, якія бачылі яны, кажучы: «Багаслаўлен цар, што ідзе ў імя Гасподняе. Мір на зямлі і слава на вышынях». І некаторыя фарысеі з натоўпу сказалі яму: «Настаўнік, забарані вучням тваім». І адказваючы ім, Ісус сказаў: «Кажу вам, што калі яны замоўкнуць, дык камяні загалосяць». І калі наблізіўся да горада, дык, гледзячы на яго, заплакаў па ім і сказаў: «О, каб ты хоць у гэты дзень мог зразумець, што служыць міру твайму. Але гэта укрыта цяпер ад вачэй тваіх. Бо прыйдуць на цябе дні, калі ворагі твае абкладуць цябе акопамі і акружаць цябе, і сціснуць цябе адусюль. І зруйнуюць цябе, і пазабіваюць дзяцей тваіх у табе, і не пакінуць у табе каменя на камяні. Бо ты не распазнаў часу адведзенаў тваіх». Вельмі, па-моему, драматычны тэкст. І калі я ў яго паглыбляюсь, адкрываецца вельмі шмат цікавага пра сам працэс уезду, пра тое, чаго людзі чакалі, чаго не чакалі. Напэўна, можна бясконца разважаць на тым, якая драма адбывалася ў душы Ісуса. І мы пастараемся вось так трошечку слой за слоем разабрацца з тым, як Ісус праходзіў праз вось гэты дзень, праз гэтую падзею, і мы пастараемся вынесці дзейкія урокі для нашага жыцця. І я прапаную паглядзець на такія 4 перспектывы часу, як Ісус працуе з імі ў гэтым тэксце, ў гэтай сітуацыі. Гэтай перспектывы будуць перспектыва сённяшняга дню, перспектыва бліжэйшай будучыні, перспектыва далёкай будучыні і перспектыва вечнасці. І давайте пачнем з перспектывы дня сённяшняга. Падзеі, якія адбыліся тут, не адбыліся спантанна. Даволі часта ў жыцці Ісуса, якое дэталёва апісана, адбываліся нейкія падзеі, дзе проста штосьці здараецца, і Христос на гэта рэагуе. Бывала такое, што нават нейкія падзеі здараліся, як выглядала нават насуперак ягонай волі і жаданні. Напрыклад, калі ён стамляўся, з вучнямі спрабаваў з'ехаць кудысьці ад натоўпу, а людзі абганялі, даганялі іх, знаходзілі ў новым месцы, і замест таго, каб трошечку адпачыць, эмацыйна аднавіцца, Христос працягваў служыць людзям. Тут сітуацыя адваротная. Здаецца, што Ісус канкрэтна рыхтаваўся да гэтага дню, і падобна, што ён у некаторым сэнсе падрыхтоўваў гэты дзень. У Ісуса былі пэўныя заданні, пэўныя інструкцыі для вучняў, і верагодна, што у Ісуса было пэўнае разуменне, магчыма, нават уяўленне пра пэўную драматургію гэтага дня.
Не беруся сказаць, наколькі гэта было асэнсавана, наколькі гэта было прадумана, наколькі гэта было інтуітыўным, але Ісус адназначна рыхтаваўся да таго, што з ім адбудзецца ў гэты дзень. Мы чытаем у тэксце. Сталася, калі наблізіўся да Віфагі і Віфаніі, да гары, якую называюць Аліўнай, паслаў вучняў сваіх, сказаўшы: «Ідзіце ў мястэчка, што перад вамі, у якім вайшоўшы, знойдзеце асляня прывязанае, на якога ніхто з людзей ніколі не сядаў, адвязаўшы яго, прывядзіце. І калі хто спытае у вас, навошта адвязваеце, скажыце яму: так, Господ патрабуе яго». Ісус ідзе, яны ідуць там, здаецца, па адным з асноўных шляхоў у Єрусалім, шмат людзей, але і вось яны ўжо падыходзяць да Єрусаліма, і здаецца, ідзіце і заходзьце, але Ісус бере паўзу. Ён кажа: мы спынімся тут, на гары Аліўнай, потым яшчэ фотаздымачкі паглядзім, а вы, вучні, схадзіце вось сюды і зрабіце тое, што я вам сказаў. Ён дае падрабязныя інструкцыі. Ісус рыхтуецца да сённяшняга дня. І гэта гісторыя насамрэч выклікае шмат пытанняў. Напрыклад, чаму людзі аддаюць асла? Асёл быў вялікім скарбам у тыя часы? Ну, па праўдзе, я спрабаваў даведацца, калі верыць Йосіфу Флавію, то штосьці такое сярэдняе. Гэта было кшталту недарагой машыны. Но уявіце, у нас, слава Богу, ёсць дарагія машыны вакол нашай царквы, Господ дабраслаўляе братоў і сёсцёр. Но ёсць, вот, уявім, самую сціплую машыну з тых, што пад'язджаюць да нашай царквы. Уяўляеце, падыходзіць хтосьці і кажа: давайце ключы, патрэбна машына. Дапусцім, што гэта машына каштуе $1000. Ну, прям, недарагая. Пагадзіцеся, все адно, будзе дыскамфорт. Напэўна, у чалавека чыя гэта машына, але нават тыя браты і сёстры, якія прыязджаюць у царкву на машынах там па $50-60 тысяч, нават яны, напэўна, не будуць глядзець абыякава, як забіраюць чужую машыну і чужую, і за 1000, но ўсё адно будзе рэакцыя: а што ж такое адбываецца? Падобна, што ёсць нейкая частка гісторыі, якой мы не ведаем. І з гіпотэзы, якія выказваюцца, магчыма, што у Хрыста была дамоўленасць, ён ведаў гаспадароў гэтага осліка, і была дамоўленасць, там ён у гэтым раёне некалькі днёў хадзіў, і была дамоўленасць, можа быць, калі прыйдуць ребята, дадзіце, трэба будзе асла на пару дзён. Да, без праблем. Аж як даведацца, што гэта цябе? Ну, давайце, вось будзе пароль. Які пароль? Які пароль? Ён патрэбен Господу. Дамовіліся. Можа быць сітуацыя такая, што гэтыя людзі проста, там, Ісус іх не ведаў, но яны былі вось з вялікай супольнасці вучняў Ісуса. Вось яны ведалі, хто ён, што ён, яны ведалі вучняў. І калі хтосьці падышоў і сказаў, што Ісусу патрэбен ослік, яны такі: крута, з радасцю берыце, мы так-то проста звычайна ў натоўпе стаялі, назіралі збоку. Калі можна чымсьці дапамагчы, мы проста рады. Можа быць, таксама гэта не выключана, што проста вучні запазычвалі рэч, і гаспадары сказалі, не ведаючы Ісуса: калі штосьці патрэбна для Господа, то, канешне, берыце. Мы рады гэтым паслужыць. Мы не ведаем гэтай гісторыі. Мы не ведаем чаму, но была нейкая падрыхтоўка. Была нейкая падрыхтоўка Божая і, можа быць, Ісуса Хрыста. І Христос прыкладае намаганне, каб разабрацца з тым, што будзе чакаць яго гэтым днём. Каб сённяшні дзень ягонага жыцця рэалізаваўся так, як яго бачыць Бог. Цікава, дарэчы, як все адбывалася, і ведаеце, калі чытаў тэкст, шмат пытанняў узнікала. Напрыклад, адкуль узяўся натоўп? Трошку кантэкстуалізацыі. Падзеі, якія мы чытаем, адбываліся 2000 год таму у Палестыне, і тады было проста ніякае пакрыццё мабільнай сувязі. Тэлефонаў мабільных тады на ўвесь Ізраіль не было ніводнага, уяўляеце? Золата было, каштоўныя камяні былі, кареты былі, каштоўныя лошадзі, все было, мабільных тэлефонаў не было. Да і нават проста такіх правадных тэлефонаў, пра якія дзеці ўжо не ведаюць, што яны існуюць, і такіх тэлефонаў не было. І тэлеграфа не было, нічога не было. Як людзі даведаліся, а Ісуса сустракае натоўп? Вельмі падобна, што тэлефонаў у людзей не было, але цікаўнасць гэта не тое, што з'явілася ў апошнія гады. Падобна, што людзі умелі перадаваць інфармацыю тысячагоддзямі, там, з першага дню, ад сустрэчы Адама і Евы. І гэта быў дзень, гэта быў час Пасхі, калі ў літаральным сотні тысяч людзей з усяго свету і з усёй Ізраілю з'язджаліся ў Єрусалім. І падобна, што вось гэты асноўны тракт, па якім Ісус ішоў са сваімі вучнямі, там таксама яны былі не адзінымі. Там былі тысячы людзей, і ўсе ведалі, што
вось гэта тусовачка, вось гэта група, гэта Ісус. А ў Ісуса яшчэ была рэпутацыя прям на піке. А ведаеце чаму? Таму што дзесьці не даўжэй, чым 2 тыдні таму ён ацаліў Лазаря. Чалавек памёр, быў мёртвы і воскрос. Ведаеце, не глядзелі дэтэктыўны серыял, і вось там была такая сітуацыя, што чалавек вроде памёр, і нават, напэўна, судмедэксперт памерыў ягоны пульс, і чалавек памёр. А потым аказалася, што гэты чалавек не памёр, а ён там быў, не ведаю, ён скраў штосьці. А ведаеце чаму? Таму што ён выкарыстаў нейкую там траўку ці лекі, якія моцна запавольваюць пульс. І ён быў жывы, проста пульс ягоны быў там, не ведаю, напрыклад, там 2 удары ў хвіліну. І атрымліваецца, што доктар, які яго правяраў, не пачуў пульс. Дык вось з Лазарем такога не было. Ён ляжаў мёртвым 4 дні. У гэта была куча сведак, потым прыйшоў Ісус, і Лазар стаў жывым. І ўсе ведалі пра гэта. І гэта было важнай падзеяй, і нават Ян, калі апісвае вось гэтай падзеі, евангеліст Ян, ён піша пра тое, што людзі прыходзілі паслухаць як Ісуса, так і паглядзець самога Лазаря воскрослага. Так што людзям было цікава. Людзі ведалі, што гэта, Ісус. Мала таго, што цікава размаўляе, так ён яшчэ хворых ацаляе, ён яшчэ і мёртвых уваскрышае. І гэта падобна, што людзі перадавалі з вуснаў у вуснаў, што ідзе Ісус. І відаць, калі Ісус прытармазіў ля гары Аліўнай, навіна пайшла далей. І гэтыя ацэнкі розныя, нават кажуць, што да мільёнаў людзей магло збірацца ў Іерусаліме падчас святкавання, нават калі гэта пару сотень тысяч чалавек. Яны чакалі, ім не было чым заняцца. Яны прыйшлі з духоўнымі мэтамі, і тут ідзе Ісус. Яны чакаюць яго. І можна слайд наступны? Ведаеце, што гэта? Гэта від з Аліўнай. Давайте, дзе тут права, дзе тут лева? У вас так же, як у мяне. Карацей, вось гэта карцінка, гэта від з храмавай гары на Аліўную, а вось гэта карцінка, гэта наадварот. Від з Аліўнай гары на храмавую. Там, дзе стаіць мечеть купала, на гэтым месцы стаяў храм. Атрымліваецца, што Ісус збіраецца на адным узвышы, а на другім узвышы збіраюцца дзесяткі, калі не сотні тысяч прававерных юдэяў. І яны бачаць, што штосьці адбываецца. Яны бачаць, што, да, канешне, людзі ідуць сваім ходам, но штосьці там не тое. Пачынаецца нейкая движуха, і яны гэта бачаць, і калі Ісус падыходзіць, яны ўжо чакаюць яго, дарэчы, так, права-лева, ад вас што? Справа ад мечеці купала ёсць такія арачкі ў сцяне. Вось гэта тая брама, залатая брама, праз якую уязджаў Ісус Христос у Іерусалім. І атрымаецца, што яны могуць пераглядацца, сотні тысяч людзей бачаць, што там штосьці рыхтуецца. Христос бачыць іх, яны бачаць яго, і Ісус ідзе да іх насустрач. Дарэчы, гэта асобная тэма, але наколькі класна верыць у гістарычную асобу. Учора, калі я там рыхтаваўся і глядзеў на мапе, колькі там ісці ад гары Аліўнай да храмавай гары, Міхаленка, дачушка моя, залезла да мяне на рукі і запытала, што ты глядзіш? Я кажу, я гляджу, як Ісус хадзіў, дзе ён гуляў. Яна кажа, а пакажы мне, дзе Ісус нарадзіўся. І я такой без праблем адкруціў, знайшоў Віфлеем, паказаў, я не ведаю, дзе дакладна тут, але вось тут. А там яшчэ ёсць храм нараджэння Христовага. Кажу, вось людзі лічаць, што тут. Яна паглядзела, сказала, не, напэўна, не тут. Ісус нарадзіўся ў хлеве, гэта занадта вялікая. І знайшла нейкі маленькі будыначак, там, метрах у 40 ад гэтага храма, і сказала, я думаю, што Ісус нарадзіўся тут. Класна, мы можам ведаць нават праз якое месца праходзіў Ісус. Мы можам ведаць, куды ён ішоў і што ён глядзеў, і нават геаграфічна гэта было размешчана, гэта вельмі класна. Ісус рыхтуе гэты дзень. У гэты дзень Ісус і Бог уклалі шмат думкі, шмат падрыхтоўкі, і гэта, напэўна, таксама урок для нас. Нам важна думаць і клапаціцца пра сённяшні дзень. І асабліва важна клапаціцца пра тое, каб выканаць у сённяшнім дні тое, што Бог падрыхтаваў для нас. Тое, чаго Бог чакае ад нас. І асабліва цікавая гэта падрыхтоўка да сённяшняга дня ў кантэксце другой перспектывы. Гэта перспектывы бліжэйшай будучыні. Можна слайд наступны? Ведаеце, што будзе з Ісусам праз 5 дзён? Яго укрыжуюць, яго заб'юць. І падобна, што ён пра гэта здагадваўся. Як бы вы сябе адчувалі, калі б ведалі, што
праз 5 дзён вас заб'юць. Жорстка, драматычна, балюча, што вы будзеце пакінутыя людзьмі, што вы будзеце пакінуты Богам. Як бы вы себе адчувалі? Калі я думаю пра гэта, то адназначна увесь мой фокус быў бы вось у той будучыні. Я бы думаў пра гэта, і мне, па-праўдзе, напэўна, пліваць было б на тое, як там мяне сустракаюць. І дзе там той асёл, таму што ўсё адно я же на смерць іду. І гэта смерць будзе балючай і драматычнай. Але мне здаецца, што тут можна знайсці такая абыякавасць, як выглядае Ісуса да бліжэйшай будучыні, па-мойму, дае нам вялікі урок. Ёсць адна цытата ў Евангелія: «Дык не клапаціцеся пра заўтрашні дзень, бо заўтрашні дзень сам будзе клапаціцца пра сябе. Досыць кожнаму дню свайго ліха». Ведаеце, хто сказаў гэтыя прыгожыя словы? Ісус. Ён сказаў, і яшчэ адзін плюс хрысціянства ў тым, што мы можам не толькі слухаць прыгожыя фразы і думкі Ісуса. Ісус той, што казаў, ён рэалізоўваў у сваім жыцці. І падобна, што тут ён для гэтага дня клопатаў яму хапае. Ён давярае сваю будучыню Богу і ведае, што Бог скажа яму заўтра, што рабіць, Бог скажа яму, што паслязаўтра рабіць, што будзе момант, калі ён будзе змагацца з гэтай воляй Божай, але важна пражыць сённяшні дзень у адпаведнасці з Божай воляй. Таму незвычайная абыякавасць Ісуса да бліжэйшай будучыні. Магчыма, гэта добры урок для нас. Асабліва зараз, калі свет змяняецца па 3 разы на дзень у літаральным сэнсе. Свет змяняецца 3 разы на дзень. Магчыма, нам варта не мітусіцца па 400 разоў на дню, а рэальна старацца пражыць сённяшні дзень так, як гэта хоча Бог, і даверыць будучыню Богу. І адна прыгожая цытата ад пастара, можна наступны слайд, ад пастара адной з, напэўна, другой па памерах амерыканскай царквы, Марк Мур, ведаю, што некаторыя з нас тут прысутных з ім асабіста знаёмыя. Дык вось, ён разважае пра палітычны аспект служэння Христа, кажа вельмі простую цытату: «Его действия на Елеонской горе следует толковать не иначе, как то, что он является себе царственным представителем Бога, входящим в святой город, как страдающий раб. Чем это закончится? Дело Яхве». Очень простое резюме того, что адбываецца. Ісус абвяшчае, у Бога ёсць план на гэты дзень, каб Ісус абвясціў свой царскі статус, каб Ісус абвясціў свой статус раба, які будзе пакутваць. А ўсё астатняе — гэта справа Яхве. Заўтра Господ скажа Ісусу, што яму трэба рабіць, калі заўтра стане сёння. Паслязаўтра Господ скажа Ісусу, што яму трэба рабіць, калі паслязаўтра стане сёння. І таму, замест таго, каб жыць у трывозе, не спаць, не магчы ні на чым сфокусавацца, Ісус фокусуецца на сённяшнім дні і на выкананні той перспектывы, якую Бог кладзе перад ім, давяраючы сваю будучыню яму. І я ўпэўнены, што гэта цудоўны урок для нас. Будучыня не вызначаная. Мы не ведаем, куды яна вядзе, мы не ведаем, якія сюрпрызы рыхтуюць нам абставіны. Мы не ведаем, якія сюрпрызы мы самі рыхтуем для сябе. Мы не ведаем нават, якія сюрпрызы рыхтуюць для нас наша цела. І калі мы будзем думаць пра будучыню, спрабаваць штосьці выгадаць, перастрахавацца ад чагосьці, мы страцім сённяшні дзень і не набудзем заўтрашні. Таму прыбыванне ў Божай волі сёння і давер Богу ў нашай будучыні — гэта падобна тая перспектыва, якая дазволіла Хрысту прайсці праз неверагодна цяжкі перыяд свайго жыцця. Поўны драмы, час, які патрабаваў неверагоднага псіхалагічнага рэсурсу, Христос праходзіць яго, давяраючы сваю бліжэйшую будучыню Богу, і ўпэўнены, што гэта цудоўны урок і прыклад для нас. Таму давайце старацца ў нашым жыцці практыкаваць гэтага прыкладу Ісуса Хрыста, сённяшні дзень цалкам прысвячаць Богу і ягонай місіі, а заўтрашні дзень і бліжэйшую будучыню не шукаць там нагодаў для трывогі, не шукаць нагодаў там штосьці сабе падсціліць, бо не ведаеш, дзе ўпадзеш, але з мудрасцю давяраць гэта Богу. Але таксама, што Христос не думае пра тое, што з ім будзе праз 5 дзён, але думае пра тое, што будзе з ягоным народам праз 40 год. Можна наступны слайд? Зусім нечаканым і дзіўным чынам Ісус звяртае ўвагу на перспектыву далёкай будучыні.
будучыня, якая нават выходзіць за межы ягонага фізічнага жыцця. І нават калі Ісус драматычна не памёр бы праз 5 дзён і не воскрос бы праз 7 дзён, все адно верагодна, што он не дажыў бы да гэтага часу. Верагодна, што гэта перспектыва выходзіць за межы ягонага жыцця. І калі мы паглядзім наступны слайд, то мы чытаем, што Ісус гаворыць. Можна, калі ласка, слайд наступны? Ну, класна будзе, калі з'явіцца. Ісус думае пра свой народ. Ісус думае не пра сябе. Ён чамусьці плача не за сваіх пакутаў, якія будуць вельмі рэальныя, вельмі балючыя. Ён плача за таго, што будзе з ягоным народам праз 40 год. І мне здаецца, што вось гэтае пытанне, гэты момант мы вельмі часта яго ігнаруем, не даглядаем. Таму што, па-першае, Ісуса хвалюе будучыня ягонага народу. Тут ён плача не з-за нейкай там духоўных стратаў. Ён плача таму, што ягоны народ будзе пакутваць. Таму што пройдзе 40 год, і вось тое ж самае відовішча, дзе ён бачыў гэту храмавую гару з храмам, які ўспрымаўся цэнтрам прыбывання Божага, там будзе ліцца кроў. Там будзе ліцца кроў людзей, і загінуць па розных падліках да мільёна ягоных суплеменнікаў будуць загінуць. Жанчыны, дзеці, святары, мужчыны. А на той аліўнай гары, з якой Ісус пачынае сваё шэсце, будзе стаяць 10-ы легіён рымскі, які будзе рабіць всю гэту расправу, пасля чаго храм будзе зруйнаваны і не будзе адбудаваны да гэтага дню. І на тым святым месцы для юдэяў, вось, праз нейкі час юдэі разыдуцца па ўсім свеце, а на іхняй святой гары будзе стаяць мячэт. Ісусу больна за будучыню свайго народу. І яшчэ яму балюча за тое, што народ не бачыць сувязі паміж духоўным і грамадскім. Юдэяў непакоіла тое, што адбываецца, тое, што яны знаходзіліся пад акупацыяй, што яны не былі самі сабе гаспадарамі, і іх гэта турбавала. Яны думалі, як выправіць гэту сітуацыю, але ў іх не атрымлівалася. Можна слайд наступны? Вось так, магчыма, выглядала руйнаванне Іерусаліму, вось прыблізна з той жа перспектывы, з якой Ісус бачыў горад, які быў увасабленнем жыцця ягонага народу. І не дзіва, што, ведаеце, ёсць такія флэшбэкі, да? Калі у кіно у чалавеку згадвае штосьці, што было раней, так вось, паходу, тут у Хрыста быў нейкі такі, флэш-форвард. Ён прадбачыў штосьці, ён, магчыма, глядзеў на карцінку храма, і бачыў вось гэта все, што будзе адбывацца з людзьмі, што будзе адбывацца з зямлёй, і адчуваў гэта. І самае крыўднае, што ён ведаў, што гэта можна падухіліць. І Ісус кажа: калі б толькі хоць у гэты дзень твой ты разумеў, што служыць міру твайму. Але ты не распазнаў дня адведзенаў тваіх. Гэта вельмі балюча, калі ты ведаеш, што зло, якое набліжаецца для неабыякавых для цябе людзей, для твайго народу, гэта зло можна было б пазбегнуць. Ёсць духоўны інструмент, які вылечыў бы гэта дрэва пры карню. Не проста прылепіў бы новыя плады, а дрэва зусім па-іншаму было б. Яно расло па-іншаму, яно аздаравілася, все было па-іншаму, але людзі не бачаць гэтага простага. Яны хочуць міра, але яны хочуць міра па сваіх правілах. І тое пасланне міра, якое Ісус 3 гады даносіў да іх, яны не чулі яго. Яны казалі: да, хтосьці казаў: добра кажаш, але мы будзем рабіць па-свойму. А хтосьці казаў: да, можа быць, ты кажаш і добра, але стрёмна неяк. Давайце заб'ем яго. І фарысеі ў гэты час актыўна плануюць забойства Ісуса. Але мы працягваем выносіць урокі. Ісуса хваляваў лёс яго народу, і нас павінны хваляваць лёс нашага народу. Вялікае даручэнне, якое мы ведаем, памятаеце, як гучыць? Прям слуп нашага вучэння, нашай місіі. Ідзіце і научіце каго? Все народы. Я не до конца разумею гэту канцэпцыю, но падобна, што ёсць розніца паміж пакаяннем 10 мільёнаў беларусаў і пакаяннем народа. І падобна, што наша задача як хрысціянаў — гэта не пакаянне 10 асобных мільёнаў беларусаў, чаго, напэўна, звычайна не бывае. Ёсць нейкая місія па
навучэнні народа. Гэта тое, чаго хоча ад нас Бог. І калі мы забываем пра вось гэтую місію, гэты аспект місіі, мы відавочна штосьці губляем. І, магчыма, мы таксама не прыносім тое дабраславенне для нашага народу, якім мы можам стаць. Асабліва ў часы патрасенняў. Асабліва ў часы, калі, здаецца, все хочуць добрага, но робяць дзіўнае. Все хочуць добрага, но гэта добрае, хочуць добрага для ўсіх, но выглядае оно як у першую чаргу добрае для сябе. І хочацца хуткага рэцэпта, каб все нашы праблемы вырашыліся тут і зараз. Сёння, у крайнім выпадку заўтра, але здаецца, што гэта жаданне вырашыць праблему хутка, з-за гэтага мы часта адтэрміноўваем правільнае працяглае вырашэнне, якое займае час. Таму Ісус дбаў пра свой народ. Ён дбаў пра далёкую перспектыву, яго хвалявалі пытанні некалькіх пакаленняў наперад. І, напэўна, ёсць у гэтым пэўны урок для нас, але таксама Ісус паказваў, як духоўнае ўплывае на грамадскае. Ён не абясцэньваў жаданне юдэяў жыць у сваёй дзяржаве. Ён не казаў пра тое, што ой, ці па акупацыі, не акупацыя дзелов, то меня скоро уб'ют, пра што ўвогуле гаворка вядзецца. Як, дарэчы, часам мы кажам. Ісус адчуваў боль свайго народу. Ён жадаў яму добрае нават у грамадскай сферы, і ягонае пасланне было не пра тое, што гэта лухта, было пра тое, што гэта неправільны прыярытэт. Калі вы выбудуеце правільныя прыярытэты, то вы атрымаеце і тое, і другое. Ведаеце, ёсць даволі папулярны выраз. Народ, які паміж каўбасой і свабодай выбере каўбасу, застанецца і без таго, і без другога. Падобна, што Ісус кажа штосьці вельмі падобнае. Калі паміж дабрабытам грамадскім і ісцінай Божай вы выбереце дабрабыт грамадскі на вашых умовах, то вы застанецеся і без таго, і без другога. Калі вы выбереце Божую добрую вестку, якая перабудоўвае грамадства з самых яго асноў, самага фундамента, то вы атрымаеце і то, і другое. Вы атрымаеце і духоўнае збаўленне, і грамадскі дабрабыт. Таму Ісус плача за свой народ, і гэта выклік для нас. Ці плачам мы за наш народ? Ці молімся і думаем мы пра пакаленні наперад? У гэтым незразумелым, невызначаным свеце, дзе, магчыма, кожнага з нас асабіста трагедыі чакае ўжо на гэтым тыдні, і все адно мы, калі мы следуем прыкладу Хрыста, мы павінны фокусавацца не на гэтай магчымай ці немагчымай трагедыі праз 5 дзён, але на вечнай перспектыве таго, калі наш народ у шэрагу іншых будзе стаяць, і калі ўсе народы, усе племёны, усе мовы схіляцца і праславяць Господа, мы будзем стаяць перад разам з імі, і наш народ таксама будзе пакланяцца Хрысту. І ёсць таксама чацвёртая перспектыва, якой, па праўдзе, можа быць, тут і няма нават. Ведаеце, якая гэта перспектыва? Гэта перспектыва вечнасці. Можна слайд наступны? Насамрэч, адчуваю, што она там ёсць, но так, каб, не ведаю. Вроде прыходзіцца нацягваць, каб яе знайсці, штосьці на штосьці. Сказаў, каб ты хоць у гэты дзень твой зразумеў, што служыць міру твайму, бо ты не спаўзаў часу адведзеных. Ёсць адчуванне, што Христос бачыў штосьці пазачасовае, што Бог прыносіць у кожны элемент гэтай сітуацыі перспектыву вечнасці, перспектыву таго, што тое, што мы бачым, тое, што бачым нават у перспектыве 50 год, гэта яшчэ не ўсё. Ёсць нейкая большая карціна, ёсць нейкае сапраўднае новае царства, царства Божие, якое Бог не проста падрыхтаваў, але вось тут пачынаецца абвяшчэнне гэтага царства. Вось тут адбываецца нешта велічнае і слаўнае. І здаецца таксама, што сярод багаслоў ёсць згода, што вось гэты ўваход Ісуса Хрыста ў Іерусалім вельмі драматычны, таму што незразумела нават, ці разумелі самі людзі, якія праславілі, была большасць, якая не разумела адназначна, што адбываецца, была меншасць, якая праслаўляла Хрыста, але здаецца, што нават меншасць не абавязкова разумела, што адбываецца насамрэч. Магчыма, што яны славілі, яны казалі правільныя словы, не маючы таго разумення, што адбываецца. Таму што спрабаваў знайсці інфармацыю ці прыкінуць, колькі чалавек магло вось праслаўляць Хрыста, кажуць, што немало. Можа быць 1000, можа быць некалькі тысяч, а можа быць нават і 10 000 чалавек. Пагадзіцеся, гэта агромны натоўп людзей. І пройдзе некалькі дзён,
І гэтыя людзі не проста не ўстануць на абарону Хрыста, яны разбегуцца. А чамусьці з таго часу, як я пачаў асэнсоўваць Евангелие сваім розумам, яшчэ дзіцячым, у мяне моцнае ўражанне, што частка з гэтых людзей яшчэ будзе у тым натоўпе, які будзе крычаць «Укрыжу яго» праз 5 дзён. Падобна, што людзі самі, нават тыя, якія казалі правільныя словы, не разумелі таго, што адбываецца. Але гэта правобраз таго моманту, калі Христос прыйдзе другі раз. Калі ён ужо будзе не на васле, а на белым кані, як апісвае кніга «Адкрыццё» 19 раздзел. Калі тут ён з'яўляе такую рахманасць сваю, а там ён з'явіцца ў сіле і славе. Тады тут яго натоўп, ці то прымае, ці то не прымае, частка натоўпа прымае, не прымае, а там перад ім схіліцца ўсё жывое стварэнне. І тут мы бачым часовае пакланенню Богу, якое праз пару дзён зменіцца адваротным, а там жа прыйдзе вечнае царства. Тут мы бачым земны Іерусалім, які будзе зруйнаваны, які стане такім месцам несупакою на многія тысячагоддзі, а там гэта адбудзецца ў Новым Іерусаліме. Таму гэта ўсё адбываецца у вялікім маштабным пасланні вечнасці, у той вялікай місіі, якую Бог падрыхтаваў да чалавецтва і якую рэалізуе. Я ўпэўнены, што менавіта ў гэтым быў фундамент такога супакою Божага, гатоўнасці Ісуса ісці наперад у той непростай місіі, якую Бог падрыхтаваў яе. Дарэчы, таксама багасловы пагаджаюцца, што гэты уезд у Іерусалім з'яўляецца сімвалам выкуплення ўсяго стварэння. Што новая земля гэта будзе не проста асобныя душы панадзёрганыя там і тут. Што гармонія Божая, яна прыйдзе на ўсё стварэнне, як на людзей, так і на прыроду. На прыроду жывую, адухатворную, неадухатворную. Дарэчы, тут цікавы верш, што калі фарысеі кажуць Ісуса супакой вучняў сваіх, відаць, фарысеі падумалі, што тут ужо вучні настолькі перагнулі, што нават Ісус будзе на іхнім баку, што нават он ім скажа, што ж вы гаворыце. Ну Ісус скажа, не, кажу вам, што калі яны змокнуць, дык камяні загалосяць. І гэта вельмі дрэннае становішча для нас, людзей, калі за нашага маўчання пачынаюць казаць камяні славу Божую. Але надыдзе момант, калі здаецца ўсё Божае стварэнне. І людзі, і звяры, і дрэвы, і камяні пахваляць Бога, усхваляць Бога, які прыйшоў для того, каб выканаць сваё поўнае прызначэнне для гэтага свету. І таму гэта таксама можа быць і асноўны урок для нас, таму што без гэтай перспектывы вечнасці не атрымаецца давяраць Богу нашу бліжэйшую будучыню. Не атрымаецца знайсці шлях на далёкую перспектыву для народа і ці для самога сябе. Не атрымаецца ў сённяшнім дні пазбавіцца трывогі, сфокусавацца на тым, што важна для Бога. Нам трэба гэтай перспектывы вечнасці. І мой заклік сёння для ўсіх тых нас, хто ўжо прымірыўся з Господам, давайце вяртаць гэтую перспектыву ў наша жыццё. Памятайце прыпавесць пра сейбіта? Зерне падае на розную глебу, і з зернем ісціны могуць адбывацца розныя рэчы. Мы можам змяняць нашу перспектыву. Мы можам забываць пра тое, што мы жывем у кантэксце Божай вечнасці. Пра тое, што б не адбывалася з намі тут і зараз, у вечнасці нашай мы можам быць упэўненымі. Таму давайце вяртаць гэтую перспектыву. А калі вы яшчэ не ў міры са Христом, калі вы не разабраліся з тым, навошта ён прыходзіў на зямлю, не разабраліся з тым, што гэта значыць для вас, гэта заклік у гэты цудоўны час перад смерцю і воскрешэннем Христовым. Прынесіце ў сваё жыццё гэту перспектыву вечнасці. Прыміце Хрыста як асабістага збаўцу, каб ягоная ахвяра, якую мы будзем узгадваць праз 4 дні, не была чымсьці пустым і марным. Каб вы разумелі, што гэта не проста нейкая чарговая сусветная несправядлівасць, а што гэта ахвярная смерць Хрыста, праз якую Бог і Христос праяўлялі сваю любоў для вас, каб пазбавіць вас ад гэтай пагрозы вечнай смерці. Такім чынам, давайце вучыцца у любых асабліва цяжкіх абставінах нашага жыцця мець 4 перспектывы Христовых. Мець перспектыву вечнасці, якая задае кантэкст для ўсяго, што адбываецца побач з намі, якая дапамагае нам правільна цаніць добрае і не баяцца, калі адбываецца штосьці дрэннае. Гэта перспектыва доўгатэрміновая, калі мы думаем пра тое, што важна для Господа, і калі мы не шукаем нейкіх хуткіх вырашэнняў, але мы сапраўды гатовы працаваць з коранем сваім, з коранем нашых бліжніх, з коранем нашага народу,
каб пабачыць добрыя плады, а не проста навешваем штосьці, таму што так хутчэй. Калі мы нашу бліжэйшую будучыню давяраем Хрысту і не пакутуем ад трывожнасці з-за таго, што штосьці неясна, мы не можам кантраляваць сваю будучыню. А таксама ў сённяшнім дні мы пастараемся проста рабіць тое, чаго Господ нас хоча. Выконваць тое пасланне, тое заданне, якое ён падрыхтаваў для нас. І зараз давайце правядзем 30 секунд у малітоўным разважанні і зададзім Богу пытанне: Господ, з якім вырашэннем ты хочаш, каб я сыходзіў з гэтага месца? Якое тваё асабістае пасланне ў маё сэрца? І пасля гэтага мы скончым малітвай. Давайте звернемся да Бога. Господ, слава Табе за гэты цудоўны сезон у нашым жыцці, Господ, што ў гэтай частцы года Ты нагадваеш нам пра вельмі важныя такія падставы нашай радасці, Господ, і нашых адносінаў з Табой. Я дзякую, Господ, за тое, што мы сёння можам узгадваць пра Твой урачысты ўезд, выносіць, Господ, ты ўрокі, якія мы з Твайго прыкладу можам вынесці. Але таксама, што Ты нагадваеш нам пра вечную перспектыву, Господ, пра тое, у якім новым свеце мы жывем, з новай рэчыснасцю, Господі, нам застаецца проста следаваць Твайму плану у сённяшнім дні, рабіць важным для сябе тое, што важна для Цябе, і старацца проста рабіць Цябе Господам нашага жыцця. Господам нашага жыцця проста тут і зараз. Я прашу, Господ, каб гэты тыдзень падрыхтоўкі да ўзгадвання Тваёй смерці, воскрешэння быў важным момантам для нас, дзе мы нашымі эмоцыямі, нашымі думкамі, не ведаю, может быть, нашими абставінамі будзем праходзіць з Табой гэты шлях. Каб, гледзячы на Твои пакуты і на Твою такую добраахвотную ахвярнасць, мы ўзгадвалі, што гэта ўсё адбываецца за Тваёй любові для нас. За таго, наколькі каштоўныя мы ў Тваіх вачах. Што для нас, Господ, Ты аддаў самае каштоўнае, што ў Цябе было, прайшоў праз пакуты, боль, смерць, падзеленасць з Богам, каб мы самі пазбавіліся гэтай падзеленасці з Богам і гэтай смерці. І, Господ, я асабліва прашу за тых людзей, якія яшчэ не ў міры з Табой. Господ, я прашу, каб яны бачылі, што яны маюць у Табе. Господ, што яны могуць прыняць гэта Тваё увашэсце ў іхняе жыццё. Радаснае, слаўнае, Господ, дзе Тваі пакуты, якія ўжо скончыліся, якія ўжо прайшлі праз воскрешэнне, Господ, яны прынесуць радасць і воскрешэнне нам. І я прашу, Господ, каб Ты быў тут з намі, каб Ты працаваў у нашых сэрцах. Я прашу, Господ, Цябе за тых, хто глядзіць нас онлайн, у запісе. Господ, працуй Тваім духам магутна, таму што мы маем гэту патрэбу. І прашу таксама Цябе за наш, Господ, народ, каб Ты дапамагаў нам перабудоўваць самі падмуркі нашага народа, Господ, каб Ты даваў духоўнае адраджэнне людзям самых розных поглядаў. Господ, і каб нашым фундаментам адзінства была не нейкая інтэрпрэтацыя нейкіх падзеяў, Господ, але разуменне Тваёй дабрадаці, Тваёй любові і жаданне рэалізаваць Тваю волю у жыцці сваёй, у жыцці нашых блізкіх, Господ, і нашага народа. І прашу Ты, дай пабачыць нам абуджэнне беларускага народу, Господ. Дай нам пабачыць абуджэнне нашых суседніх народаў, Господ. Дай нам бачыць, як Твой дух магутна выліваецца на ўсіх нас. Слава, Божа, Табе за ўсё, і будзь, калі ласка, у нас напаўняй нашы сэрцы радасцю, і няхай гэта будзе час вялікай блізкасці з Табой. Амінь.